Па выніках 5 месяцаў рэгіён утрымлівае першае месца ў рэспубліцы па экспарце сельгаспрадукцыі і харчавання. Яго аб'ём перавышае сярэднерэспубліканскі на больш чым 25%. Працягваецца работа па дыверсіфікацыі рынкаў збыту. Сёлета каля 90 краін набываюць тавары мясцовых прадпрыемстваў. Адкрыта 11 новых рынкаў, сярод іх Бахрэйн, Ісландыя, Коста-Рыка, Люксембург, Сейшэлы. Значна павялічаны аб'ёмы паставак у Латвію, Францыю, Данію, Чэхію, Нідерланды, Великобрытанію. Адным з прыярытэтных напрамкаў з'яўляецца развіццё супрацоўніцтва з Кітаем. За 5 месяцаў 2017 года экспартныя пастаўкі ў КНР выраслі ў 2 разы да ўзроўню адпаведнага перыяду мінулага года і склалі каля 5 мільёнаў долараў США. Экспарт паслуг без уліку арганізацыі рэспубліканскага падпарадкавання больш за 85 мільёнаў долараў. Тэмп росту перавысіў прагнознае заданне. Самыя высокія паказчыкі прадэманстраваны ў будаўніцтве, адукацыі і спорце.